Лёс яўрэйскага народа быў трагічным. Фашысты рыхтаваліся знішчыць іх пагалоўна, усіх да аднаго. У Пружанах нашы вялікія беды пачаліся са стварэння яўрэйскага гета, успамінала Дора Самуілаўна Чарнагалава. Спачатку яўрэйскія сем'і сагналі ў дамы, размешчаныя ў цэнтры горада, выселіўшы адтуль мясцовых жыхароў. Жылі ў цеснаце, спалі на падлозе, пакутавалі ад голаду. Дапамагалі беларусы, прывозілі часам бульбу, хлеб. Строгія парадкі ў гета устанавіліся не адразу. Наступіў 1942 год. Немцы пачалі агароджваць тэрыторыю гета. Сувязь з беларускім насельніцтвам пагоршылася. Партызаны, якія ўжо дзейнічалі ў наваколлі, паведамілі, што гітлераўцы рыхтуюць расправу над яўрэямі і раілі уцякаць ад іх. У нашай сям'і, гаварыла Дора Самуілаўна, ніхто не хацеў пакідаць маму, якая моцна хварэла. На сямейным савеце вырашылі адправіць у партызаны старэйшага брата і мяне. Але брат адмовіўся пакідаць бацькоў, сястру і братоў. Тады маці загадала мне вырвацца з гета і ісці да партызан. 28 снежня з некалькімі яўрэямі я пакінула горад і апынулася ў партызанскім атрадзе імя Кірава. Другую і трэцюю групу яўрэяў, якія пасля нас імкнуліся ўцячы з гета, немцы расстралялі. У партызанскім атрадзе, які размяшчаўся ў Ружанскай пушчы, Доры адразу давялося акунуцца ў нялёгкія справы баявога калектыву. 10 партызан захварэлі тыфам. Даглядаць іх даручылі Доры. І дзяўчына старалася з усіх сіл. Усе хворыя засталіся жывыя. А хутка камандаванне залічыла яе ў баявую часць атрада. Пад наглядам вопытных партызан Дора навучылася разбіраць і збіраць вінтоўку, трапна страляць, карыстацца іншай зброяй. Пачала ўдзельнічаць у баявых аперацыях, выконвала заданні па падрыве шашэйных мастоў. Было вырашана групу партызан накіраваць у брыгаду «Савецкая Беларусь», што размяшчалася на Піншчыне. Спачатку дзяўчыну залічылі ў каменданцкі ўзвод, які займаўся гаспадарчымі справамі. Рыхтавала ежу для партызан, якія ішлі выконваць заданні па падрыву чыгуначных рэльсаў, эшалонаў з баявой тэхнікай і жывой сілай гітлераўцаў. Нарэшце і Доры даверылі ўдзельнічаць у рэйкавай вайне. Асабліва запомнілася ёй адна аперацыя з вялікай колькасцю партызан. Пачатку для таго, каб высветліць, як ахоўваецца чыгунка, паслалі групу разведчыкаў, расказвала Дора Самуілаўна. Толькі назад яны не вярнуліся. Усе загінулі. Пастаўленае камандаваннем заданне трэба было ўсё роўна выконваць. І мы пайшлі далей. Наскочылі на засаду, але адбіліся. Дабраліся да чыгункі. Заклалі пад рэйкі тол, злучыўшы яго з бікфордавым шнурам, падрыхтавалі запалкі. Тое ж зрабілі іншыя групы партызан на шматкіламетровым чыгуначным участку. Па адзінай камандзе грымнуў страшэнны выбух, які разбурыў чыгуначнае палатно на вялікай адлегласці. Дараваць нам гэтага гітлераўцы не маглі. Пакуль мы вярнуліся на базу, яны сцягнулі значныя вайскавыя фарміраванні. Пачаўся бой, які працягваўся цэлы дзень. У нашым атрадзе загінулі 22 байцы, 28 было паранена. Пружанскае гета назаўсёды засталося незагойнай ранай у сэрцы Доры Самуілаўны. Яе родных разам з іншымі яўрэямі вывезлі у канцэнтрацыйныя лагеры Майданак Асвенцым. Пасля вайны вярнуўся бацька, якому пашанцавала застацца ў жывых. Ён расказаў, што хворую маці ў эшалоне па дарозе ў Майданак
забіў ударам прыклада па галаве гітлераўскі салдат. Старэйшы сын увесь жудасны шлях па фашысцкіх лагерах прайшоў разам з бацькам. Іншыя Дорыны браты і сёстры загінулі. Бацьку і сына вызвалілі з лагера амерыканскія салдаты. Не надта радавала жыццё Дору Самуілаўну і ў першыя пасляваенныя гады. Дом, у якім прайшлі яе дзіцячыя гады, застаўся цэлым, але быў пераабсталяваны гітлераўцамі пад лазню. Жыць без адпаведнага рамонту ў ім было немагчыма. Дзяўчына пераехала ў Шарашова, потым вярнулася ў Пружаны. За свой ратны подвиг Дора Самуілаўна Чарнагалава была ўзнагароджана ордэнам айчыннай вайны другой ступені, медалямі партызану айчыннай вайны, за баявыя заслугі, за перамогу над Германіяй у Вялікай айчыннай вайне 1941-1945 гадоў.